Припинок. Брест-Абл-Автотранс. Наступний припинок. Прамтехніка. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Прамтехніка. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Автобус рухается по маршруту номер 23Б. Припинок. Прамтехніка. Наступний припинок. Рамонтна-будаўнічы трэст. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Рамонтна-будаўнічы трэст. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок. Рамонтна-будаўнічы трэст. Наступний припинок. Інтертранс. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Інтертранс. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Інтертранс. Наступний припинок. Вуліца Працоўная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Вуліца Працоўная. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок. вуліца Працоўная. Наступний припинок. Слаўнафта. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Слаўнафта. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок. Слаўнафта. Наступний припинок. Лейтенанта Рабцева. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Лейтенанта Рабцева. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок. Лейтенанта Рабцева. Наступний припинок. Цэнтр бяспекі МНС. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Цэнтр бяспекі МНС. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок. Цэнтр бяспекі МНС. Наступний припинок. Транспартная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Транспартная. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок. транспартная. Наступний припинок. Аэродромная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Аэродромная. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок. аэродромная. Наступний припинок. Брестских дивизий. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Брестских дивизий. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь.
Припинок брэсцкіх дывізій. Наступны припинок маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок маставая. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок маставая. Наступны припинок Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Міцкевіча. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок Міцкевіча. Наступны припинок Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Савецкая. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок Савецкая. Наступны припинок завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок завод газаапарат. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок завод газаапарат. Наступны припинок універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок універсітэт. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок універсітэт. Наступны припинок Гоголя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Гоголя. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок Гоголя. Наступны припинок бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок бульвар касманаўтаў. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок бульвар касманаўтаў. Наступны припинок Мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Мопра. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі ці ўбачылі ў салоне аўтобуса пакінутыя без нагляду рэчы, паведаміце пра гэта вадзіцелю. Припинок Мопра. Наступны припинок зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок зялёная. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок зялёная. Наступны припинок цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок цэнтр маладзёжнай творчасці. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок цэнтр маладзёжнай творчасці. Наступны припинок Беларусбанк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Беларусбанк. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Будаўнічы рынок. Припинок Беларусбанк. Наступны припинок Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Вяслярны канал.
Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку. Будаўнічы рынок. Прыпынак Вяслярны канал. Наступны прыпынак 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак 28 ліпеня. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку. Будаўнічы рынок. Прыпынак 28 ліпеня. Наступны прыпынак Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Луцкая. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку. Будаўнічы рынок. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Прыпынак Луцкая. Наступны прыпынак рынак. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак рынак. Лагуна. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку. Будаўнічы рынок. Прыпынак рынак. Лагуна. Наступны прыпынак Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Кавалёва. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку. Будаўнічы рынок. Прыпынак Кавалёва. Наступны прыпынак Ясянёвая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Ясянёвая. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку. Будаўнічы рынок. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак Ясянёвая. Наступны прыпынак Мара. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Мара. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку. Будаўнічы рынок. Прыпынак Мара. Наступны прыпынак Кар'ерная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Кар'ерная. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку. Будаўнічы рынок. Прыпынак Кар'ерная. Наступны прыпынак Будаўнічы рынок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Будаўнічы рынок. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Будаўнічы рынок. канцавы прыпынак.